Вітаю, гэта пара. На мяжы Беларусі і Польшы адбываецца не проста мігранцкі крызіс. Пачалася сапраўдная гібридная правакацыя, то бок Крэмль і падкантрольны яму рэжым Лукашэнкі прыступілі да рэалізацыі канкрэтнага плану, вельмі небяспечнага для Беларусі. І ў гэтым кантэксце цікава і важна сашыць за паводзінамі Лукашэнкі. Гэта вельмі адметныя паводзіны, ну, каб разумець увогуле свае перспектывы, што будзе адбывацца ў Беларусі. У Польшы загінуў малады памежнік, якога паводле афіцыйнай інфармацыі і відэа ёсць, паранілі на польска-беларускай мяжы. Паглядзіце на это відэа, вось ужо ляжыць пры смерці паранены чалавек, нейкія пачвары з беларускага боку, з-пад плота кідаюць бярвенне, каб пацэліць у параненага чалавека проста. Паводзіны малпаў пачвараў немагчыма это апісаць, таму што это не проста мігранты. На проста мігрантаў мы маглі паглядзець у 21 годзе, там і мужчыны, і жанчыны, і дзеці, якія хацелі патрапіць у нямецчыну. А тут мігранты перамяшаныя з сапраўднымі ісламісцкімі радыкаламі, таму што это ўжо не мігранцкі крызіс, а гэта гібридная правакацыя Крэмля. Ёсць інфармацыя, што Крэмль назбіраў, ну, імігрантаў таксама, але там і хамасаўцы ёсць, і іншыя радыкальныя ісламісты. Іх даставілі ў Расію, потым на тэрыторыю Беларусі падвезлі да мяжы, вось яны там прарываюцца. А камусьці і прарывацца не трэба, трэба проста ажыццяўляць вось такія агрэсіўныя дзеянні, пажадана калечыць польскіх памежнікаў. Гэта правакацыя, якая пераследуе абсалютна канкрэтныя мэты. Першае это пасеяць экспарт хаосу, это зразумела, напалохаць грамадства. У чымсьці гэта ўдаецца, грамадства ў Польшы ўжо ўзбуджанае. Ну і самая галоўная мэта, з майго пункту гледжання, справакаваць польскі бок на страляніну. На страляніну была інфармацыя пра тое, што рыхтаваліся ў Беларусі дыверсійныя групы, каб з тэрыторыі Польшы пацэліць у беларускіх сілавікоў, дакладней не беларускіх, а лукашэнкаўскіх, так скажам, так, альбо нават у палякаў. Карацей, каб пачаўся такі вось лакальны вайсковы канфлікт. Палякі гэта разумеюць і робяць, вот, дзейнічаюць усяляк, пасылаюць сігналы, што мы тут не гатовыя да вайны, на правакацыю не павядземся. Затрымалі двух польскіх памежнікаў, якія рабілі папераджальныя стрэлы ў зямлю. І вось іх нават арыштавалі, і гэта разнеслі па медыа спецыяльна, каб выслаць сігнал. У цэлым стратэгію Польшы там і іншых дзяржаў Еўрасаюза сцісла апісаў у інтэрв'ю на рацыі аналітык Сергей Пеляса, мудры чалавек, які ведае і генералаў НАТО, і топавых экспертаў. Паслухайце гэты сціслы ўрывак. Для меня відавочна, што яны не хочуць пашырэння канфлікту па-за Украіну. Вот і все. Ну, гэтую актуальную стратэгію захада я магу зразумець. Жыццё заможнае, вось нават узяць тую ж Польшу. Усё ідзе проста супер. Вырашаць сваю дэмаграфічную сітуацыю не патрэбна. Сотні тысяч беларусаў пераехалі, часта высокакваліфікаваныя людзі працуюць на ЗША, сплачваюць падаткі, все супер. Прывезлі малых дзяцей. Ну і тут жа гіганцкая колькасць украінцаў, так? Абсалютна рознай кваліфікацыі. Клас, супер сітуацыя. Рынак працоўны перагрэты, эканоміка развіваецца. Ну і, канешне, хочацца, каб это все захавалася, але позна піць баржомі, куды ты дзенешся з падводнай лодкі. Вось так яшчэ кажуць. Таму што справа ідзе да сур'ёзнай эскалацыі. Раней я выказваўся пра тое, што вось гэты мірны саміт у Швейцарыі, што там могуць быць прынятыя пэўныя стратэгічныя рашэнні. На сённяшні момант ужо стала зразумела, нічога такога там прынята не будзе. Расія праціснула свае інтарэсы, мірны план Зеленскага і там, каб нанесці стратэгічную паразу Расіі, абсалютна это нават абмяркоўвацца не будзе, што-то там дайце нам гарантыі, каб не было мігранцкіх крызісаў, там прадавольчая бяспека, бла-бла-бла, нічога сур'ёзнага не будзе. І вось палітычныя стейкхолдары, зразумеўшы гэта, зразумеўшы, што чым больш поспехаў будзе ў Расіі, тым іхныя пазіцыі будуць пагаршацца, пачалі дзейнічаць. Паглядзіце, Байден сустрэўся з Макронам.
у Еўропе. Канешне, шкада вот глядзець на Байдена, ўжо, канешне, пажылы вельмі чалавек, не ўсё ў парадку са здароўем. Тым не менш, ідзе на выбары, і перад гэтымі выбарамі і поспехі б нейкія паказаць. На наступны дзень, вось я зараз записываю відэа, Макрон сустракаецца з Зеленскім, рыхтуюць нешта маштабнае. А гэтаму папярэднічала тое, што ўжо адкрытыя заявы пра самалёты рознага кшталту, і F-16, і французскія міражы ва ўкраіне, і зброя, якая толькі хочаш, і ўдары па тэрыторыі Расіі можна наносіць. Гульня набірае сур'ёзныя абароты. І Пуцін таксама, вы ведаеце ягоную рэакцыю, што раз вы будзеце біць па тэрыторыі Расіі, а вымушаная, таму што там прама з межаў, значыцца, яны лупяць па ўкраінскіх гарадах, трэба біць па гэтых базах, біць па этой вайсковай тэхніцы. Ну і Пуцін кажа, вы, значыцца, сваёй зброяй даеце украінцам зброю, каб біць па Расіі, вы павінныя падумаць, значыцца, і мы можам біць па еўрапейскіх дзяржавах. Падумайце пра гарады з вялікай шчыльнасцю насельніцтва, якія будуць наступствы. Карацей, справа ідзе да такой сур'ёзнай эскалацыі. І вось гэты мігранцкі крызіс, дакладней нават гібридная правакацыя, гэта першы крок для таго, каб распачаць такі вось вайсковы канфлікт на мяжы. Значыцца, там пачнуць вырашаць, што нашых б'ют, грамадства ўзбудзецца, давайте помсціць, прапагандысты зробяць сваю справу, і пачнецца. Канешне, па ідэі, вось такія вось гібридныя правакацыі павінныя суправаджацца як бы другім важным элементам, што павінныя былі ўжо да гэтага часу быць вайсковы кантынгент расійскі на тэрыторыі Беларусі. Гэтага не здарылася, яны завязлі ва ўкраіне, таму іх кепска ідуць справы, стратэгічных поспехаў няма. Які тут вайсковы кантынгент? Ён не перакідваецца, каб нейкія тут ажыццяўляць сур'ёзныя аперацыі. Я баюся, што яны адразу пяройдуць да трэцяга элементу. Это ужыванне тактычнай ядравай зброі з тэрыторыі Беларусі. Такая вось спроба канчаткова запалохаць захад, што вось мы рашучыя, ну і такія вот жудасныя, значыцца, ўчынкі гатовыя зрабіць, каб просто прадавіць, запалохаць і дасягаць сваіх інтарэсаў. Ну а для Беларусі вы самі разумееце, для чаго это удар з тэрыторыі Беларусі, якія будуць наступствы. Гэтыя наступствы вайна, я пра гэта ўжо шмат разоў казаў. Удары па Беларусі, вайна, масавая мабілізацыя, закрытыя межы, і все это можа адбыцца хутка, у хуткім часе. Таму сачыце за падзеямі, калі ўжо там правакацыі дасягнуць апагея, калі там пачнуцца смерці, значыцца, нейкіх там памежнікаў лукашэнкаўскіх, то это азначае, што вось гэты план дасягае свайго піку і ў хуткім часе можа пачацца. Хоць у стратэгічным сэнсе зразумела, куды ідзе справа. На рацыі у мяне выйшаў матэрыял інтэрв'ю з Мікітам Забугам. Это важны грамадскі дзеяч, які быў у цені, але беларускі расследавальніцкі цэнтр вывеў яго з ценю. Значыцца, это ж Мікіта Забуга прыдумаў ідэю пашпарта новай Беларусі, аддаў дэмсілам. Дэмсілы это все, значыцца, загальмавалі з незразумелых прычынаў. Тут можна гадаць, ці не могуць, ці наўмысна, я не ведаю, там нехта на рэжым працуе і на Крэмль, так, каб нейкія такія сур'ёзныя праекты не даваць гэтаму хады. Ну і напісалі, што вот эты Забуга скончыў акадэмію МУС, што там гадоў 12 назад мяжу перасякаў з нейкім таварышам, які у следчым камітэце, здаецца, працаваў, там нешта расследаваў. Но Мікіту я асабіста ведаў пра акадэмію МУС. Не все пра яго можна расказваць. Это паважаны чалавек, які пэўныя рэчы рабіў ва ўкраіне. Напісалі, што акадэмія МУС насамрэч выпускнік Оксфорда і Гарварда, карацей, сур'ёзны чалавек, патрыёт Беларусі. І вось у стратэгічным сэнсе, што будзе, ён простымі словамі тлумачыць. Як вы лічыце, што будзе ў нашай краіне? Час небяспечны. Калі пачалася вайна, я адразу зразумеў, што вот мы сядзелі з сябрамі, адзін сябар такую метафору сказаў, што ўсё, яны папалі нагамі ў жыр. То бок для нас было зразумела, што это пачатак канца. І ўся храналогія паказвае, што гэта добрая гульня пры дрэннай сітуацыі.
И столько про его вспомнил, человек звонит. А, и я, вы помните, як починалося все, да? Мы вам 3 дня даем, все, там вот вам кевлары, каски, все, перекрестили, все выехали, ніводного амбассадора. Потом, ну вот, тримайте джавелины. Потом, ну, только не там, не, только не летальное, только не летальное. Потом, только не стрелять, только ніяких больше. Потом, карацей, доходит до того, что уже стреляют, атакамсы ёсць, по тэрыторыі дазвол ёсць, самалёты ёсць. І зараз я бачу, што канцэпцыя самого краін НАТО пабудавана такім чынам, што яны да гэтага прыходзяць і ўжо прагаварваюць, што вайну без паразы Расіі спыніць нельга. А параза Расіі не адбудзецца, калі вайна не будзе на тэрыторыі Расіі, разумееце? І ўсё да гэтага ідзе. Таму я бачу, што наш беларускі інтарэс гэта сёння гатовіцца да гэтага. Гэта мне вот падабаецца значит, праграма блока воля. У іх першым пунктам ідзе гэта арганізацыя беларускай вызвольнай арміі, беларускага нацыянальнага супраціва. Без яго, яшчэ раз, нічога не адбудзецца. Пакуль мы самі не будзем сіла, пакуль мы не згартуемся, я не кажу зараз гартавацца там аб'ядноўвацца з неаб'ядноўчымі. Я маю на ўвазе аб'ядноўвацца актыўным людзям, якія гатовы да дзеянняў, а не да гэтай славеснай белетрыстыкі, лабірынта слоў там і так далей. І такія людзі з лабірынтам слоў павінны быць. Але калі толькі на лабірынце слоў все будуецца без рэальных дзеянняў, то нічога нам добра не будзе чакаць. Тады ўсё, яшчэ раз, як я паўтаруся, тады ўсё вырашыць, але тады, не крыўдуйце, вырашыць без вас. Без вас. То бок падзеляць, зробяць яшчэ адзін Брэст-Літоўск, Рыжскую дамову. Это ўжо гісторыю мы праходзілі. Трэба мець свою силу. Мы придем все равно закономерно мы придем до стварэння беларускай вызвольнай арміі. Я в этом упэўнены. Ну і ў стратэгічным сэнсе я згодны, Расія пацерпіць паразу. Ну паглядзіце на эканамічны патэнцыял Расіі, краін захада, нават Расіі плюс Кітай з краінамі захаду. Розніца вялізная, это падлічваецца ўсё вельмі проста. Ну праблема для нас у тым, што будзе з Беларуссю да таго, як Расія там пачне па поўнай праграме прайграваць і пачне там бурыцца. Ну на Беларусі ж могуць камяня на камяні проста не пакінуць. Не могуць расейцы не скарыстаць беларускі плацдарм. На захадзе ось у 22-м годзе, калі на Украіну напалі, это ж былі відавочныя рэчы. І ядравая зброя, і пагроза у накірунку Польшы, Балты на Украіну ўжо напалі, што захад будзе выдзіраць беларускі балкон. Но яны на гэта не пайшлі, і што? І на сябе наклікалі беду. І Беларусь падвялі пад беду. Таму што зараз Расія адназначна свой козыр, беларускую тэрыторыю, беларускі балкон яны будуць выкарыстоўваць па поўнай. Лукашенко пра ўсё пра это ведае, но Лукашенко не кантралюе сітуацыю. Я згодны з тэзамі Паўла Латушкі, што сілавікоў не кантралюе, так адміністратыўныя функцыі і прадстаўнічае выконвае. Значыцца, знешнюю палітыку не кантралюе і ўжо датычна ўнутранай палітыкі на нашых вачах губляе ўплыў, хоць нешта там барахтаецца. Прыгадайце, калі ў траўні Пуцін прылятаў у Менск, Лукашенко яго паставіў у незручную сітуацыю, каб прадэманстраваць роўнасць, што все-таки Беларусь іншая краіна. Там забаўна было за гэтым назіраць. На гэта звярнуў увагу, дарэчы, аналітык Сергей Пеляса. Паглядзіце ўрывак. Вось звярні ўвагу, калі Пуцін быў у Менску, мне, напрыклад, кінулася ў вочы вось гэтыя цырыманіяльныя такие элементы, которых я ранее не заўважаў. Ну, зрэшты, Путин редко бывае в Беларусі. 3 моманты цікавыя былі. Першы момант — гэта начальнік роты ганаровай варты Беларусі звярнуўся да Лукашэнкі, да Пуціна на беларускай мове. То бок, он глядзеў там у вочы Лукашэнку і Пуціну і звяртаўся
Начальник роты ганаровай варты капітан Такіта. Так. Путін пакланіўся чырвона-зелёнаму сцягу, так моцна, так пакланіўся галавой так уніз. Мне нават это здзівіла, бо я такога раней не бачыў ніколі. І таксама цікавы момант быў, гэтага на відэо нідзе няма, але прэс-служба Лукашэнкі гэта пісала ў тэкставай сцэнаграме, чым кармілі Пуціна падчас ланча там, ці абеда з Лукашэнкам. Там былі стравы беларускай вясковай кухні, між іншага дранікі там нейкія беларускія там грибы з бэларускай пушчы. Натуральна, што гэта такі лубочнасць пэўная, такі каларыт. Да? Але тым не менш, Пуцін ўсё гэта як бы бачачы, сцяг іншы, кухня іншая, так? Там сала, напрыклад, падавалі беларускае. Ну дзе ў Расіі сала? Ну, на столе. То есть ён прыязджае і бачыць, што гэта ўсё-такі іншая дзяржава. Нават калі сабе уявіць поўную анексію нейкую там, у нейкім самым чорным сцэнары, а нельга гэта выключаць, то все роўно да ўсяго света будзе ясна, што ані Пуцін, ані Лукашенко не зрабілі гэтага легальна, і гэта будзе толькі часова. Ну вось падобным чынам, як з Аўстрыяй Гітлер зрабіў. Это, канешне, не вельмі ўдалая аналогія, але калі просты прыклад падаць, ну гэта вось Аўстрыя, так? Аўстрія адразу пасля другой сусветнай вайны стала незалежнай дзяржавай, цалкам іншай, чым Нямецчына, яна вярнулася да сітуацыі да вайны. І да гэтага моманту яна нейтральная ўвогуле. Яна цалкам іншую палітыку рэалізуе, чым Нямецчына, ці Швайцарія, ці хтосьці яшчэ. Усе гэтыя гульні Лукашэнкі, канешне, ні да чаго не прывядуць. Лукашенка, мне здаецца, ўжо ніхто. Беларусь ён здаў, ажыццявіў дзяржаўную здраду, здаў краіну пад знішчэнне. Это ж колькі людзей можа загінуць, калі пачнецца вайсковая гісторыя, для захавання свайго гнюснага калгаснага жыцця. Неймаверны эгоізм, подласць і гістарычны урок для Беларусі. Калі Беларусь захаваецца, на што я спадзяюся, хоць сітуацыя можа быць такой вельмі гарачай. Дык вось ён звінціць з Беларусі перад правакацыяй сур'ёзнай і ўжо гатовы, падрыхтаваны да гэтага. Я сачу за гэтымі візітамі ў Манголію, ты там 4 дня швэндаешся. Ну добрая Манголія, суверэнная дзяржава. Цябе прынялі, табе это выгадна. Потым ты едзеш у Іркуцк і там сядзіш невядома колькі, яшчэ там шэраг дзён. І ўсё не вяртаецца. А ці не пачнецца ўвогуле заваруха ў Беларусі прама ў гэтыя дні? Я записываю відэа, а ён усё не вяртаецца. Што ты там так надоўга завіс? У кожным разе, калі прама зараз гэта не пачнецца, трэба сачыць вельмі пільна, таму што перад правакацыяй ён звінціць з Беларусі. Дарэчы, яшчэ адзін сігнал, такая падказка. Калі ўжо амбасады США і Брытаніі дадуць сваім дыпламатам указанні вылятаць, з'язджаць, то все. Лежыце, што гэта пачынаецца, і за гэтымі сігналамі варта сачыць. Я падсумую сваё відэа. Я лічу, што на нашых вачах ужо разгортваецца такая першая фаза, гібридная правакацыя на мяжы. І все, далей будзе толькі эскалацыя. Ад беларускай тэрыторыі не адчэпяцца. Ну і глядзіце, каб эта эскалацыя адразу ж не перайшла да фазы удара тактычнай ядравай зброяй. Это, канешне, для нас будзе проста фініш, азначаць вельмі-вельмі сур'ёзныя наступствы. Ведаеце, мяне мае сцэнары са мной звязваюцца там палітолагі, сур'ёзныя людзі. Вот калега з Злучаных Штатаў учора ўвечары гадзіну размаўлялі, кажа: не, фантазійныя твае сцэнары, это ў тваім стылі, так не будзе. Ну, сур'ёзны чалавек, выкладчык універсітэта, выкладчыца амерыканская. Перадаю прывітанне, не раскрываючы прозвішчаў. Даруйце, калі ласка, у 21 годзе я пісаў калонку для Deutsche Welle, дзе казаў, што з Беларусі будзе ажыццяўляцца вайсковая агрэсія. Рэдактары са мной звязаліся. Фантазійны сцэнар. Давай змякчым, давай выкінем это з тваёй калонкі. Мы ўжо не радыя, што далі, папрасілі цябе яе напісаць. Вот такая была крытыка. Праходзіць 5 месяцаў напад на Украіну. Таму все-таки на мае сцэнары, і да іх трэба сур'ёзна ставіцца, іх трэба ўлічваць. Можа быць, дзесьці я і магу перагнуць палку, не са зла, не для хайпа, які тут хайп. Але я абяцаю вам, што не буду вешаць локшыну на вушы, а буду казаць шчыра пра тое, што думаю. Таму што ўпэўнены, што тыя сцэнары, якія апісваю, яны могуць быць рэалізаваныя.